Кандыдат на прэм'ера ад партыі «Права і справядлівасць» Пшемыслав Чарнык прапануе новы закон аб грамадзянстве. Ён, хутчэй за ўсё, вас напужае, бо нас ужо напужаў. Мне нават падаецца, што мы накаркалі па шчырасці. Карацей, гэта новы выпуск падкаста зроблена ў Польшчы, і мы абмяркоўваем новую прапанову «Права і справядлівасці» пра закон аб грамадзянстве. Узровень мовы C1, ніякіх правапарушэнняў нават адміністрацыйных, і жыць у Польшчы мінімум 15 гадоў. У большасці выпадкаў. Разбіраемся. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агентство нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Як так здарылася? Мы з табой апошнім часам, мне падаецца, нават занадта шмат. Я думаю, нават, што мы накаркалі. Казалі, што нешта тэму мігрантаў сышла на не. І што? Сапраўды, у мяне такое адчуванне, што мы выклікалі ктулху сваімі словамі, бо, ведаеце, зараз у Варшаве такое цудоўнае вясенняе надвор'е, свеціць сонейка, але недзе там, недалёка ад нас, вельмі моцна грыміць гром у дадзены момант. А думкі нашы чорныя. А думкі нашы чорныя. Так, здавалася б, што тэма больш-менш супакоілася. Але «Права і справядлівасць» у асобе, перадусім, Пшемыслава Чарнка, які з'яўляецца кандыдатам у кандыдата на прэм'ер-міністра Польшчы, вырашыў пусціць у ход цяжкую артылерыю і вярнуць на шахматную доску пытанне аб міграцыі і перадусім вярнуцца да тэмы зменаў у законе аб атрыманні іншаземцамі польскага грамадзянства. Пшемыслав Чарнык, які ў дадзены момант робіць аб'езд па ўсёй Польшчы, ездзіць так званым чарнку-бусам, увесь час выступаем на сустрэчах з партактывам і з электаратам. Некалькі дзён таму ён быў у такім цудоўнічым населеным пункце Кандзежын-Козьля, дзе на такой, скажем так, лакальнай міні-канвенцыі, якая рабілася ў амерыканскім стылі, абвесціў, што ён прапануе, нават махаў, як той Чэмберлен, паперкамі, ён дастаў папку цэлую дакументаў, і што у мяне ёсць законапраект, які загварантуе палякам бяспеку. І далей ён пералічыў, хто адказны за небяспеку палякаў. За небяспеку палякаў, па думках палітыкаў «Права і справядлівасці», адказныя мы з вамі. Мы з вамі, то бок людзі, якія нарадзіліся. Ну давай так, ты ўжо як з пашпартам, ужо ніякай пагрозы не прыносіш грамадзянству. Слухай, ведаеш, я ўжо... Як выглядае пагроза польскай дзяржаве? Я ўжо баюся, што яны далей выдумаюць, сапраўды, бо... Ну, дарэчы, я згодны. Я ўпэўнены, я не здзіўлюся, калі ўжо будуць па месцы нараджэння глядзець, бо банкі ж ўжо глядзяць, так, бо... Не, ну гэта іншае. Так, гэта не зусім іншае, вельмі хутка гэта можа перацячы і ў вялікую палітыку. Дык карацей, іншаземцы пагражаюць бяспецы польскай дзяржавы і бяспецы польскага грамадства. І з гэтым, на думку палітыкаў, трэба нешта рабіць. І што яны прапануюць рабіць? Я думаю, што вы памятаеце, як паўгада таму вельмі шмат абмяркоўвалася паўсюль у Польшчы усімі палітычнымі каментатарамі і, канечне, сярод мігрантаў гэтая тэма зменаў у законе аб польскім грамадзянстве. Адзін за адным публікаваліся новыя праекты законаў, якія прапаноўвалі, напрыклад, прэзідэнт Польшчы Карл Наўроцкі двойчы пры гэтым. Двойчы адзін і той жа законапраект. І неверагодна жорсткі законапраект, які прапанавалі дэпутаты «Права і справядлівасці». Яны вырашылі да гэтай тэмы вярнуцца. Мы з Максам прачыталі той законапраект, які ён, дарэчы, ужо апублікаваны на старонках польскага Сейму. Можна там заставіць свой каментар, мы рытарычны, зразумела. Можна будзе, канечне, калі ласка, не ўжывайце лаянку, мы будзем заахвочваць нашых гледачоў і праз розныя нашыя соцсеткі. І глядачак, канечне, таксама. Каб людзі таксама пісалі свае прапановы. Пры гэтым, нагадаю, не
не абавязкова быць грамадзянінам. То бок ты можаш не быць грамадзянінам і можаш пакінуць сваё меркаванне. Пакуль што, дарэчы. Пакуль што яшчэ такое права голасу застаецца. Красей мы прачыталі гэты законапраект і па шчырасці я быў у крыху шоку. Бо папярэдні праект закону дэпутатаў ПіС, ён быў неверагодна жорсткі. Нагадаю вам, што яны прапаноўвалі увесці падоўжыць тэрмін жыцця ў Польшчы неабходны для падачы на грамадзянства да як мінімум 15 гадоў у большасці выпадкаў. Выключэнне складаюць толькі, напрыклад, польскае паходжанне, дзе крыху менш. Ці шлюб з польскім грамадзянінам ці грамадзянкай, там таксама крыху менш. Але ў большасці выпадкаў гэта будзе 15-20 гадоў. Прыкладна такі тэрмін будзе неабходны. Таксама яны прапаноўвалі ўвесці неабходны ўзровень валодання польскай мовай на ўзроўні C1. І ведаеце, я шмат разоў казаў, што я быў бы схільны нават пагадзіцца на такое патрабаванне пры адной умове. Я нават гатовы заключыць пары з палітыкамі права і справядлівасці. Правядзем незалежны экзамен сярод усіх дэпутатаў права і справядлівасці, які ўсе з'яўляюцца польскімі грамадзянамі. Калі усе дэпутаты ПіС здадуць экзамен на валоданне польскай мовай на ўзроўні C1, окей, давайте гэта ўводзіць. Проста я перакананы на 99,99%, што знойдуцца некаторыя дэпутаты, якія гэты экзамен не здадуць. Таксама там прапаноўваліся... Можа, няма сэнсу пералічваць, што там прапаноўвалася раней, бо было і было, гэта ўжо ўсё в сметніку. Так, я просто нагадаю, што 9 студзеня гэты праект закону канчаткова не быў прыняты Сеймам. То бок яго злілі. І, скажам так, ціха, мірна пра яго забыліся. Давай распавядзем, што ў новым праекце. Новы праект, гэта, калі казаць вельмі коротка, гэта кампіляцыя. Кампіляцыя ўсёй той жэрсці, якую мы маглі чуць з вузнаў розных палітыкаў ад права да лева польскай палітычнай сцэны цягам апошняга года. Акрамя гэтых патрабаванняў, якія ўжо былі пра падоўжанне тэрміну пра экзамен C1, уводзіцца, яны прапануюць, гэта не ўводзіцца, гэта толькі прапанова. Яны прапануюць увесці прынцып, які гучыць зеро толеранцыі. То бок 0 увогуле нейкай талерантнасці ў стасунку да іншаземцаў. Як гэта павінна выгучаць на практыцы? Кандыдат на польскае грамадзянства павінен быць некараны. Гэта сапраўды, на мой погляд, это абсолютна лагічна. Дарэчы, і на дадзены момант, калі чалавек меў нейкі карны прысуд, напрыклад, здзейсніў нейкае злачынства, за што атрымаў, напрыклад, не ведаю, ці то умоўны тэрмін, ці рэальны тэрмін у турме, то ён, у прынцыпе, можа забыцца пра магчымасць атрымаць некалі польскае грамадзянства. Тут, скажем так, чалавек ужо канчаткова сябе, скажем так, замазаў, так? Але што прапануецца ўвесці яшчэ? Адміністрацыйныя правапарушэнні. Калі мы зазірнем у гэты праект закону, то там указана, што наўмыснае адміністрацыйнае праванарушэнне зробленае двойчы цягам 24 месяцаў азначае, па-першае, аўтаматычную дэпартацыю, а па-другое, скасаванне ўвогуле нейкіх магчымасцяў на тое, каб некалі атрымаць польскае грамадзянства. Пры гэтым там няма ўдакладнення, пра якія адміністрацыйныя правапарушэнні ідзе гаворка. Пра ўсе, бо чытаецца як пра ўсе. То бок нават калі ты на парковачным месцы просто заехаў колам на белы пас, так, які аддзяляе адну машыну ад другой, гэта ўжо ж адміністрацыйнае правапарушэнне. Адзінае, што гэта найменшае з магчымых, здаецца. То нават пры такіх правапарушэннях яны прапануюць людзей, па-першае, дэпартаваць, а па-другое, скасаваць увогуле нейкія магчымасці пазнейшай натуралізацыі ў Польшчы. Так. Я скажу так, як чалавек, які ўвогуле не парушае закон, нават не ходзіць на чырвонае святло, нават калі няма машын у акрузе, не ведаю, 50 кіламетраў. Просто ты беларус. Просто я беларус. Ці паляк, дарэчы, бо пра паляку таксама кажуць. Мне гэта не зразумела. То бок, мне яшчэ падабаецца там фраза гэта зразумела. Наўмыснае адміністрацыйнае правапарушэнне.
То бок вось ты сядзіш і проста плануеш. спіш і сніш, што вось я заўтра перайду дарогу на чырвонае святло. Ці, не ведаю, атрымаю, не ведаю, штраф. Дарэчы, штраф у грамадзянскім транспарце, гэта Вось, адміністрацыйны дарэчы, здаецца, не. На шчасце. Просто штраф. Бо мне за ўсё маё жыццё, сябры, было адзінае адміністрацыйнае правапарушэнне. Я аднойчы ў жыцці заплаціў штраф. Вось, я вярнуўся у Варшаву самалётам, так? Самалёт спазніўся пасля апоўначы, і я не ведаў, што ў мяне вось а 23:59 скончылася карта Мінска. Вось, а я ехаў у транспарце каля першай гадзіны ўночы. Вось, я забыўся проста, што яна ў мяне скончылася. Я атрымаў штраф. Ну ты кажаш, што гэта не адміністрацыйнае Але здаецца, што гэта ўсё ж такі не лічыцца як адміністрацыйнае правапарушэнне. Ой, добра. Вось незразумела. Карацей, я пра што? Гэта нейкае дзікунства. Гэта Бок дзікунства. Мы літаральна ставім не грамадзян Польшчы ў сітуацыю, калі ты не тое, каб Ты баішся чихнуць. Слухай, ну кажам наўпрост, стварыць клас не да чалавекаў. Ось. Ну, да. Я разумею, чаму яны гэта робяць. Ось. Яны гуляюць на эмоцыі, ось, на стварэнні чарговага вобразу нейкага такога ворага, пагрозы. Да. Так, што вось, мы, іншаземцы, неяк там пагражаем. Пры гэта вось мы з Максам іншаземцы. Ну, добра, я іншаземец з польскім грамадзянствам. Што вось мы з Максам, седзячы тут у парку, ствараем вось для палякаў, якія вакол нас ходзяць, нейкую пагрозу і небяспеку. Гэта ж не так, прабачце. 99% людзей, там, ну, я не ведаю дакладнай статыстыкі, 97, 98, это звычайныя нармальныя людзі, якія звычайна жывуць сваё нармальнае жыццё, ходзяць да працы, плацяць падаткі і хочуць жыць, інтэгруючыся ў гэтае грамадства. А як ты можаш інтэгравацца ў гэтае грамадства, калі над табой увесь час, па-першае, вісіць вось такі дамоклаў меч, так, які проста стварае напружанасць непатрэбную перадусім. Ось. Это па-першае. Па-другое, такое ёсць адчуванне, што хочуць стварыць вось менавіта вось такі клас пад людзей. Ведаеце, каб ты о 9 гадзіны раніцы прыйшоў да працы, а 17 выйшаў, адразу паехаў дадому, зрабіўшы закупы ў бідронцы. Ось. І ўсё, і сядзеў дома. Бо, не дай Божа, ты недзе там аступішся, нават выпадкова. Вось, дарэчы, наконт наўмыснасці, так? Ведь, як ты можаш даказаць, наўмыснасць ці не наўмыснасць? Бо калі перайшоў дарогу на чырвонае святло, ты часам можаш гэта зрабіць проста праз неўвагу. Так? А можаш наўмысна. А вось можаш як даказаць? Вось. Ну, вось тут... я ўвечары ішоў, не было машын і перайшоў ўсё ж такі на чырвонае святло. Так. Як зразумець гэта наўмысна? Ці трамвай уцякаў, так? І напрыклад. Ты рвануў падбегчы. Не, з трамваем усё зразумела. Наўмысна. А вось проста пайшоў. Ці я задумаўся? Слухай, я не з'яўляюся кіроўцам машыны. Але з'яўляюся вечным пасажырам, які сядзіць побач. І я у сваім жыцці некалькі разоў сам быў сведкам вось сітуацыі, калі мы атрымоўвалі штраф, то бок не я асабіста, але кіроўца, які сядзеў побач. Пры гэтым гэта было вельмі спорна. Вось, бо знакі віселі неяк дзіўна, крыва, так? І чалавек дэзарыентаваны, сам таго не хочачы, так? Здзейсніў вось адміністрацыйнае правапарушэнне. Напрыклад, запаркаваўшы у неўласцівым месцы, напрыклад, так? Ці нават перавысіўшы хуткасць, я супраць гэтага, калі што. Але перавысіўшы хуткасць, вось там, дзе было 70, паехаў 80. Ці гэта адразу з'яўляецца доказам таго, што чалавек проста з'яўляецца пагрозай нацыянальнай бяспецы? Толькі калі наўмысна. Вось тут, карацей, так, вось дзе сабака парыўся. Я раю вам, сябры, пачытаць гэта закон. Там усё вельмі расплыўчата. Што яшчэ? У кожным законапраекце ёсць узасадненне. Не, а давай напэўна, не так. Давай спачатку распавядзем увогуле ўсё ж такі, што прапаноўваецца. То бок, каб атрымаць польскае грамадзянства. Валоданне польскай мовай на ўзроўні C1. Гэта першае. Мінімум 10 гадоў жыцця ў Польшчы. Пры гэтым, канешне ж, як заўсёды, забываюцца пра тое, што перад гэтым яшчэ трэба атрымаць сталы побыт. Так? Вось, давай крыху дакладню. 10 гадоў са сталым побытам. Са сталым побытам, так. Мінімум 6 гадоў у шлюбе з польскім грамадзянінам ці грамадзянкай, калі сцежка праз шлюб, напрыклад. Некаральнасць. Ось. Ну, пры гэтым, дарэчы, вось некаральнасць, яна і так ужо існуе. Ось. Карацей, правыя палітыкі, папулістычныя правыя палітыкі, да якіх ўсё ж такі адносіцца Прымыслав Чарнак, яны, як заўсёды, ствараюць праблему
Вось і гэтую праблему раздзьмухваюць як слана з мухі. Давай дадам яшчэ, што бежанцы, уцекачы таксама пасля 10 гадоў пасля атрымання дазвалення на побыт сталы, таксама тут ёсць, што калі ты 15 гадоў пражыў у Польшчы... Гэта вось той шосты пункт, у якім зараз 10 гадоў, то будзе 15. Так. То бок, калі ты проста жывеш у Польшчы, у цябе ўсё добра, але... На розных падставах, але вось у цябе назбіралася 15 гадоў, можаш падаваць. Ну і карацей год яшчэ як мінімум чакаць, карацей 16 гадоў. Гэта мінімум. 16 гадоў пры, скажем так, умовах, калі ўжанды сапраўды добра спрацуюць. Так. І пра карту, вось гэтага карту паляка, 5 гадоў. Ці паходжання, то бок ты таксама павінен пражыць 5 гадоў на падставе дазвалення на побыт сталы. У дадзены момант год. Ось, у гэтым пункце. Дарэчы, вось гэтыя пункты яны перанесены наўпрост з папярэдняга закону. Яны тут дадалі вось гэтыя вымаганні адносна адміністрацыйных правапарушэнняў. І што яшчэ важна, яны дадалі панствовы экзамен абывательскі. Вось гэта таму я кажу кампіляцыя. Яны павыцягвалі вось ідэя ж з панствовым экзаменам на абывателя, яна вось узятая з прапановаў сённяшняй кааліцыі, бо яны прапанавалі гэта зрабіць. Моўныя вымаганні застаецца, вось я таксама звярну ўвагу, застаецца той пункт, што калі ты вучыўся ў Польшчы, ось на дзённай форме, напрыклад, студія, так, то бок пайшоў ва універсітэт польскі і яго скончыў, то ты, скажем так, не мусіш ужо даказваць, што ты не алень і ведаеш польскую мову на адпаведным узроўні. Ну, бо каб падступіць, табе патрэбны адпаведны ўзровень мовы. Каб здаваць экзамены, напрыклад. Так. Окей. Зразумела. Це1, экзамен, шмат жывеш. Давай пераходзь да самага весёлага. Да узасаднення. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Бо там як бы скрытыя самыя цікавыя моманты, бо што прапануецца вельмі важна, але цікава чаму. Давай, што цябе вось можам разбавіла, напрыклад. Давай, кожны з нас скажа хаця б вось па адным пункце, бо ўсё там распавядаць няма сэнсу. Што мяне разбавіла? У чарговы раз вяртаецца тэма таго, што ў Польшчы грамадзянства можна атрымаць за 3 гады. Вось яны на самом пачатку наўпрост гэта пішуць, што Польшча краіна, дзе найхутчэй можна атрымаць грамадзянства, бо найніжэйшыя патрабаванні да працягласці жыцця ў Польшчы 3 гады. Пры гэтым колькі разоў нават ужо самі польскія публіцысты, польскія палітычныя каментатары, журналісты звярталі ўвагу польскім палітыкам на тое, што гэта неправда, і здавалася б, што дайшло. Не, яны ізноў выгарнулі гэтую тэму. 3 гады, але са сталым побытам. То бок абсалютна забываючыся пра тое, што перад гэтым яшчэ трэба, як мінімум 5 гадоў, а насамрэч разам з працэдурай атрымання 6-7 гадоў да гэтага ты павінен пражыць. Акрамя таго, ёсць жа статыстыка Міністэрства ўнутраных спраў. Мы таксама яе некалі абмяркоўвалі, што Міністэрства ўнутраных спраў кірвінскага апублікавала статыстыку. Згодна з іхнімі дадзенымі, абсалютная большасць, там 99% новых грамадзян Польшчы перад атрыманнем грамадзянства пражылі ў Польшчы больш за 8 гадоў. Ось, гэта афіцыйная статыстыка, а статыстыка, яна бессердэчная бяка. Ну, бо ведаеш, калі гэта статыстыка тваіх палітычных апанентаў, яна не лічыцца. Конечно. Вось, ёсць насамрэч на дадзены момант нават існуе толькі адна сцежка, дзе грамадзянства можна атрымаць сапраўды хутка. Гэта польскае паходжанне. Вось, дзе пасля атрымання сталага побыту праз год ужо можна падавацца. Але гэта цалкам лагічна. Гэта цалкам лагічна, бо гэта рэпатрыяцыя, сябры. Гэта фактычна рэпатрыяцыя. Гэта людзі, якія сабралі неабходны пакет дакументаў, які даволі жорсткі. Вось я ведаю людзей, якія атрымоўвалі адмовы
у атрыманні сталага побыту па каранях, нягледзячы на тое, што яны фактычна палякі, але вось непоўны камплект дакументаў, недастаткова доказаў, так? Вось гэта ўсё сапраўды вельмі моцна правяраецца. Дарэчы, правы каментарыят, вось гэта папулістычна, яны пішуць, што там купляюцца гэтыя паперкі там на базарах там у Менску. Напрыклад, я сур'ёзна, я бачыў такое меркаванне, што ў Менску у падземных пераходах можна набыць дакументы польскім паходжаннем. Гэта вось такія людзі, якія ўвогуле не разумеюць, што такое краіна Беларусь. Гэта ўсё правяраецца, і ёсць шматлікія прыклады, дзе фактычна нехта спрабаваў, напрыклад, падрабіць нешта такое і меў вельмі вялікія праблемы, бо за такі вычын да 3 гадоў пазбаўлення волі. Вось я хацеў сказаць, што ладна, яны не ведаюць пра краіну Беларусь, яны не абавязаныя, а яны быццам бы ставяць пад сумнеў, як працуе іх асабістая дзяржава. Так. І гэта, дарэчы, не адзіны прыклад, я вось распавяду пра яшчэ адзін. Я таксама чуў гісторыі пра тое, што людзі, якія ўсё ж такі неяк спрабавалі падрабіць сабе нейкія дакументы ці нешта яшчэ прыдумаць. Бо такія краіны ёсць, дзе сапраўды можна так зрабіць. Ёсць паслугі ў некаторых краінах ЕС. Я вот не называў бы, але быццам бы гэтае магчыма. Ёсць цэлае агенцтва, якія прапануюць, там нешта прыдумаем, зробім у нейкіх старых архівах, знойдзем. Карацей, не трэба. Ніколі так не рабіце, сябры, абсалютна ніколі, не раім. У Польшчы так не працуе. То бок тут усё правяраюць нармальна і так і павінна быць. Гэта супер, клас. Але самой Польшчы як дзяржаве як бы важна вяртаць сваіх грамадзян, людзей польскага паходжання. Нават у нас было апытанне, дзе чалавек, мне падаецца, гэта была некая сустрэча партыі ПіС, в сэнсе мітынг, дзе мужчына казаў, што мігранты нам не трэба, давайце вяртаць палякаў з Казахстану. Вось давайце вяртаць. Але як вы будете вяртаць, калі вы таксама падаўжаеце ім тэрмін атрымання польскага грамадзянства? Гэта незразумела. Гэта не вяжацца паміж сабой. Другі прыклад. Працягну вось пра гэтае нейкае, не ведаю, непаважнае стаўленне да сваіх інстытутаў. Я нават зачытаю пра экзамен С1. Яны кажуць, што трэба і уснае веданне, і пісьмовае. То бок, што каб ты размаўляў на ўзровень С1 і пісаў. І далей пішацца, што змена тут у тым, што апошнім часам часта іншаземцы атрымліваюць польскае грамадзянства без нейкай зверыфікаванай знаёмасці польскай мовы. Гэта немагчыма. Гэта нейкае шаленства проста. Я ведаю, пра што тут магла быць гаворка, сябры, бо да недаўнішняга часу згодна з законам можна было падавацца на польскае грамадзянства, не маючы сертыфікату валодання польскай мовай, але дастаткова было, напрыклад, скончыць паліцыяльную школу. Але ўсё гэта прыбралі. Але гэта ўжо прыбралі. Але вось гэты міф, і там сапраўды, будзем шчырымі, я сам ведаю людзей, у якіх узровень польскай ледзь дацягвае да Б1, а хутчэй за ўсё нават не дацягвае, якія павучыліся ў нейкай там паліцыяльнай школе, якіх, мы ж ведаем іх дзесяткі, і сотні. І з гэтым дакументам маглі падавацца. Гэтую норму прыбралі. Яна ўжо не дзейнічае, здаецца, год. Больш за год, мне Больш за год яна не дзейнічае, і цяпер ужо дакладна трэба ўсё ж такі альбо студыя вышша, то бок універсітэт, так, альбо экзамен. Паньствовы экзамен. Так, паньствовы экзамен. Гэта найбольш папулярны ў дадзены момант спосаб даказаць свой узровень валодання польскай мовай. Пры гэтым, бо ён асноўны. Пры гэтым паньствовы экзамен не праводзіцца нейкімі шарашкінымі канторамі. Вось гэта афіцыйныя дзяржаўныя інстытуты, якія гэта ўсё праводзяць, і гэта ўсё вельмі жорстка. Я думаю, што шмат хто з вас, мае даражэнькія, праз гэта ўжо праходзіў. Я хутка прайду. Макс хутка ідзе таксама здаваць, але ты ідзеш на Б2 адразу. І, дарэчы, так, сябры, трэба было на С1 ідці. Не, мы зараз яшчэ перайдзем да гэтага пункту. Але, сябры, таксама раю вам, што ідзіце адразу на Б2, запісвайце ў школу польскі на так, промакод зроблены, 15% зніжкі, там вельмі выдатныя настаўнікі, выкладоўцы, вельмі добрыя спосабы навучання польскай мовы. Гэта ўсё дзейнічае, я бачу гэта па Максе.
Вось магу яго праэкзаменаваць, скажем так. Вось таму, калі ласка, карыстайцеся. Я скажу так, я з трыма рознымі выкладчыкамі, выкладчыцамі працаваў, усе вельмі файныя. Але я дачытаю гэты момант, і мы перайдзем далей. Бо тут кажуць, што ўзровень C1, а таксама менавіта вось устная форма. Бок яны чапляюць за то, што быццам бы зараз, окей, ну, паліцыяльная школа зразумела, але яны так кажуць, быццам бы зараз можна атрымаць без устнага экзамену. Немагчыма. Пальцовы экзамен, там абавязковая частка, гэта устны экзамен. І калі ты на ім атрымаеш менш, там, ці за 50% на B1, ці за 60 на B2 і вышэй, ты не атрымліваеш сертыфікат. Усё. То бок гэта немагчыма. Нема такога, што ты атрымаеш сертыфікат, што ты ведаеш польскі на B1 пісьмова, а устна не. Бо гэтыя палітыкі права і справядлівасці, яны ні чорта не ведаюць пра то, як адбываюцца ўвогуле нейкія моўныя экзамены на нейкую мову. Бо яны нават польскай добра не ведаюць. Вось. А што казаць яшчэ пра іншаземныя? Я думаю, што мала хто з іх здаваў некалі ІЛТС ці яшчэ нешта такое. Вось. У іншых краінах Еўропы, дарэчы, гэтыя экзамены выглядаюць вельмі падобна, таксама ёсць пісьмовая частка, і таксама трэба паразмаўляць вусна з экзаменатарам. Вось, дзе фактычна выплыве ўся твая, скажем так, сапраўдная увесь твой сапраўдны ўзровень валодання мовай. Ну, я скажу так, на пісьмовы ён таксама выплывае, просто што ён, ну, гэта вельмі розныя аспекты валодання твоей мовы. Усё. Другі аспект, які, шчыра, мне падаецца, я б тут мог вкурвяцца 3 гадзіны падряд, але в узасадненнях і далей, там ёсць яшчэ розныя пункты, дзе яны кажуць там пра карысць гэтага праекта і гэтак далей, яны паўсюль кажуць, што вось, пажывуць нармальна. Ну, па-перше, там зноў гэты міф пра 3 гады, што яны пасля 3 гадоў жыцця ў Польшы атрымліваюць грамадзянства і нічога не разумеюць. Грамадзянства раздаюць як цукеркі. Гэта так не адбываецца, гэта міф. Так не працуе. Амаль ні для каго. Забудзьце, калі ласка. Нават людзі, якія падаюцца па каранях, камон, яны чакаюць ад момента падачы на калі ўжо атрымаюць абывательства, больш за год зараз. Ну так. Пра што мы размаўляем? Калі нармальна падлічыць усю працэдуру нават па каранях, то ад хвілі прыезду, ад моманту прыезду ў Польшчу гэта будзе, ну, 4-5 гадоў нават. Вось, гэта яшчэ залежыць ад воеводстваў. Так, але пункт, пра які я хацеў сказаць. Яны кажуць, што чым дольш чалавек будзе жыць у Польшчы, тым лепш ён зразумее польскую мову і лепш інтэгруецца, а больш за тое яшчэ і заложыць фірму тут, бо яны тут кажуць, што чым дольш будуць жыць, тым больш ахвотна будуць ствараць бізнесы і набываць жытло. Дарэчы, вы ведаеце, што ёсць промакод зроблена, у агенцтва нерухомасці пра кампані, там можна сапраўды набыць з імі кватэру ў Польшчы. Але да справы. Я настолькі з гэтым не згодны. Гэта настолькі перакладанне адказнасці проста на нейкі абстрактны час так не працуе. Калі дзяржава з боку, ну, зразумела, што сам грамадзянін, што сам чалавек, які прыязджае ў новую краіну, ён, калі хоча тут жыць, павінен вучыць і мясцовую мову, павінен знаёміцца з мясцовай культурай, неяк знаёміцца з мясцовымі людзьмі. У выпадку, калі ён хоча стаць грамадзянінам. Бо калі, напрыклад, ён хоча папрацаваць некалькі гадоў і, напрыклад, ён высокакваліфікаваны спецыяліст, то я, ў прынцыпе, магу зразумець, чаму людзі не вывучаюць так дасканала польскую мову. Але ўсё ж такі вы таксама ведаеце, што я з'яўляюся прыхільнікам. Таксама і шмат разоў падкрэсліваў, што вучыце польскую мову, вучыце мову той краіны, у якой жывеце. Гэта вельмі карысна. Я скажу так, калі ты не ведаеш дакладна, што ты прыехаў там, не ведаю, на год па кантракце і потым вяртаешся, нават супер хай-левел спецыяліст, ідзі, калі ласка, вучы, каб проста схадзіць в ужонт, папіць, не ведаю, коктейлі з нейкім, з кімсьці, празмаўляць на польскай мове, абмеркаваць нейкія навіны і гэтак далей. Ці каб напісаць сваё меркаванне на старонцы польскага сейму наконт закона. Адразу пасля бара. Законапраекту аб грамадзянстве. Вось. І гэта, але з боку дзяржавы, ну, то бок, не ўсе людзі актыўныя. На жаль, ці на шчасце, не ведаю. Не ўсе людзі могуць праяўляць ініцыятыву. Зразумела, што хтосьці будзе проста вось вучыць польскую мову, але, напрыклад, яму складана знаходзіць сяброў ці проста нават людзей, з якімі размаўляць па-польску. Дзяржава можа гэтаму спрыяць. Але замест гэтага партыя, вось, клуб парламентарны... Дарэчы, што яшчэ пазабавіла мяне наступным пунктам будзе. Дэпутаты права і справядлівасці, Прамыслаў Чарнік,
кажа, просто будуць вось пажывуць на 5-10 гадоў больш, і ўсё будзе ў іх добра. Зразумеюць польскую мову. Так не слухайце, працуе. гэта вось той сам хлопскі розум, пра які я шмат разоў казаў у падкасці. Ну, вось, то бок максімальна прымітыўная прымітывізацыя ўвогуле разумення тых працэсаў, якія адбываюцца ў соцыуме. Пажывеш даўжэй, будзеш лепшым грамадзянінам. Так. Ну да, То ўсё бок, лагічна. калі ісці той же самай хлопскай вось гэтай логікай, то чалавек, якому зараз 70 гадоў, ён паляк, а ён усё жыццё пражыў у Польшчы, то ён ніколі ў жыцці не здзейсніць правапарушэння. Ось, бо ён лепшы грамадзянін, бо ён даўжэй тут жыве. Ось, і дакладна валодае польскай мовай на ўзроўні C2. Ось, C70. Так. Ось, хаця мы ж усе з вами разумеем, што гэта неправда. І таксама факт, і заўсёды гэта казаў, просто што найлепшае, што могуць зрабіць палітыкі, гэта перастаць ствараць вобраз ворага, перастаць вось лепіць з іншаземцаў ворагаў, бо гэта неправда. Гэтым яны толькі перашкаджаюць працэсу інтэграцыі. І калі чалавек будзе загнаны пад плінтус, ось, будзе ў пазіцыі такога унтэрменша, недачалавека, будзе адчуваць сябе некамфортна, пры гэтым будзе ўвесь час сутыкацца з ксенафобіяй, з астрацызмам з боку палякаў, так, ён ніколі не знойдзе тут ні сяброў, ні знаёмых, і будзе яшчэ значна горш зінтэграваны з польскім грамадствам, нават калі пражыве тут 30-50 гадоў. Да, ну мы же ведаем прыклады, не ведаю, з умоўна Латвіі, дзе ёсць інстытут неграмадзянства. І там ёсць вялікая рускамоўная супольнасць, якая ніяк не інтэгруецца, і яна адмаўляецца нават інтэгравацца. Ну, бок, я не кажу, што так будзе Дарэчы, ў Макс Польшчы, але... зараз зрабіў вельмі добры прыклад, так, бо фактычнае сацыяльнае выключэнне ось цэлай групы, так, яно прывядзе толькі да таго, што, па-перша, будуць паўставаць нейкія сучасныя адпаведнікі гета нацыянальных, так, ось людзі будуць толькі ў сваім асяроддзі, ў сваіх колах праводзіць час і інтэгравацца, і не будуць амаль што ніяк сутыкацца з знешнім светам, з тымі ж самымі вось палякамі вакол іх. Ну, то бок, моя асабістая філасофія моцна інтэгравацца, бо я ўжо разумею, што я хачу пражыць у гэтай краіне як найбольш гадоў, я адчуваю сябе жыхаром Варшавы. Пакуль цябе не дэпартуюць. Плачу, пакуль мяне не дэпартуюць за пераход дарогі на чырвонае святло 2 разы. Ці за тое, што ў цябе паперак з кішэні выпаў на тратуар, напрыклад? Ну, не, такого ўжо са мной ўжо дакладна не здараецца. Але выпадкова. Я ж кажу, выпадкова. Ну, але калі выпадкова, то можна. Наўмысна нельга. Але ты дакажы. Я дакажу. Пра што я там казаў? Не, смех смехам, але гэта ўсё сапраўды смутна. Да, што інтэгравацца як бы трэба, пры гэтым вось там ёсць яшчэ розныя пункты цікавыя пра тое, што яны быццам бы пралічылі розныя там как-то последствия, скуткі, наступствы, што адбудзецца, калі прыняць гэты закон. І там, дарэчы, ёсць пра тое, што гэта можа паўплываць і негатыўна. Што, як мінімум, на кароткай дыстанцыі можа знізіцца эканамічная актыўнасць, хтосьці можа з'ехаць праз такія законы, і агулам гэта можа дэматываваць пэўную частку людзей. Але яны такі, зато в долгую, калі ўжо чалавек застанецца, ён нават падвысіць сваю эфектыўнасць працы. Як? І вось гэта ідэя пра тое, што калі людзі без гарантый, прабачце, пытанне грамадзянства, таксама пра бяспеку. Гэта пра базавыя піраміда Маслоў. Патребнасці. Гэта твоя базавая бяспека, што ты адчуваеш сябе, як гэта сказаць, да просто бяспечна. Ну, просто бяспечна, так. Што вось, што твоя база... Што у мяне ёсць правы. У тебе ёсць правы, у тебе ёсць поўны пакет правоў. Што польская дзяржава будзе мяне абараняць. Ладно, зараз вступаю в нейкі яшчэ гадзіну абмеркаванняў. Гэта аставім потом. Гэта рэжысёрская версія. Радчы, вось ты ўяўляеш сабе 15 гадоў штогод вырабляць польскі дакумент падарожжа. Напрыклад. Класна, файная ідэя. Многія нашы гледачы з гэтым сутыкаюцца, і гэта проста жэрсць. Ось, я ведаю людзей, якія могуць страціць працу
добраплатную працу. Вось, дарэчы, прывітанне. Той, хто глядзіць, гэта ведае. Вось, праз вось гэты казус з гэтым польскім дакументам падарожжа, так? Карацей, нічога добрага ў гэтым законе абсалютна няма. Ён дэструктыўны па сваёй сутнасці. Вось, замест таго, каб зрабіць націск на лепшую інтэграцыю. Не ведаю, калі вы хочаце лепшае валоданне польскай мовы, так зрабіце, не ведаю, там, каб чалавек хадзіў абавязкова на нейкія размоўныя курсы, напрыклад. Вось. Нават гэта было б больш карысным, чым увесці экзамен C1. Слухайся, пры гэтым аргументы. Я чытаў абмеркаванне, бо гэта прапанова нарабіла зноўку шмат шуму. Дарэчы, каб крыху, скажем так, асалодзіць уражанне, вельмі шмат польскіх каментарыяў, і я рызыкну сцвердзіць, што большасць пішуць, што гэта маразм. Вось, што тое, што вы прапановаеце маразм. Дарэчы, прапанова пра тое, каб правесці экзамен C1 сярод палітыкаў правай справядлівасці, таксама вельмі часта сустракаецца, то бок не я адзін так думаю. Вось, але сярод вось тых, хто падтрымлівае гэта, яны вельмі часта ведаюць з такім значком гашніцы, напрыклад, вось у ніку. Ось, бо вядома, да каго звяртаецца гэтай прапановай права і справядлівасць. Яны вельмі часта пішуць, што вось прыязджаюць лекары і там патрэбнае валоданне. Так слухайце, лекары ўвогуле падпарадкоўваюцца крыху іншым правілам. Так? Не трэба змешваць гарачае з мокрым. Так? Вось, то бок у лекараў увогуле іншая сцежка, і яны пацвярджаюць сваю прафесію, здаючы дадатковыя экзамены і гэтак далей. Там усё правяраецца зусім інакш. Але тут з'яўляецца агулам пытанне пра верагоднасць права і справядлівасці ў гэтым пытанні, па-першае. А па-другое, увогуле пра тое, ці ёсць увогуле нейкія шансы у гэтага закона. А вось перад гэтым ты раскажаш пра шансы. Я, як чалавек, які любіць дэталі, я дайшоў да пункта, спіс паслоў клуба парламентарнага права і справядлівасці, які падпісалі гэты праект. Я не буду вызначаць усіх, але што мяне пазабавіла. Марыш Блашчак падпісаў, гэта былы міністр абароны. Найбліжэйшы супрацоўнік Ярослава Качынскага. Ухо прэзеса яго называюць. Шымыслав Чарнак. Дарэчы, твоя стаўка. На што? Ці падпісаў? Шымыслав Чарнак? Так. Падпісаў. Ну, конечно ж. А Ярослав Качынскі? Ярослав Качынскі? Не кажы, што не падпісаў. Твоя стаўка. Не, ну падпісаў. Ярослав Качынскі не падпісаў. Ух ты. Я зараблю скрин. Ух ты. Няма подпісі. Ух ты. Няма подпісі прэзеса. Не хочася мемараць, ведаеш. А вось цяпер давай да гэтай тэмы. Якія ўсё ж такі шансы, што гэта кудысьці пройдзе? Коротка, ніякіх. Ты любіш лаканічныя адказы, я ведаю. Да, просто зразумела, што зараз ніякіх, але вось ПІС, напрыклад, павяртаецца да ўлады. Нават калі ПІС вернецца да ўлады, то я не веру ў тое, што яны пададуць настолькі жорсткі законапраект і яго прымаць. Бо у праве і справядлівасці вельмі шмат прагматыкаў. Права і справядлівасць звязаныя з рознымі бізнесавымі коламі. Вось, пры гэтым з бізнесавымі коламі, дзе патрэбны не толькі некваліфікаваныя працоўныя рукі, а таксама і кваліфікаваныя спецыялісты, вось, якіх можна чэрпаць з-за мяжы. Вялікі бізнес у Польшчы разумее, што вось такі закон, ён будзе максімальна некарысны, максімальна шкодны па сваёй сутнасці. Вось, таму я абсалютна не веру ў тое, што, па-першае, ёсць шанец прыняцця гэтага законапраекту цяпер. Ён таксама будзе адхілены, як і той папярэдні. Яго так чакае той жа самы лёс. Але нават калі пасля наступных выбараў будзе новая кааліцыя, зменаў, канешне, чакаць можна, але такой жэрсці, напрыклад, як пры экзамен C1 ці пра 20 гадоў жыцця ў Польшчы, я б ўсё ж такі не спадзяваўся. Добра. Дарагія спадарыні і спадары, мігранты, мігранткі, і не толькі, і грамадзяне, і грамадзянкі Польшчы, якія нас глядзяць. Спадзяюся, што гэты закон права і справядлівасці ніколі не прымуць. Агулам, напрыклад, я за тое, каб увялі экзамен на грамадзянства. Мне падаецца, што гэта нармальна. Калі гэта заспакоіць пэўную колькасць людзей, і калі ён нармальна будзе ўведзены, зразумела,
то ўсё будзе окей. Я пацвярджаю сваё меркаванне, што я не асабліва лічу яго эфектыўным, вось. Але з іншага боку, гэта сапраўды не такая вялікая праблема. Вось. Яго можна здаць. Вось. Прыкладаў за мяжой таксама шмат. Галоўнае, вось, як падкрэсліў Макс, каб яно было добра зарганізавана. Каб не было так, што ты будзеш 10 гадоў спрабаваць запісацца на гэты экзамен. Вось. То бок, ведаеце, можна ж падкруціць гайкі з іншага боку, так? Што, калі ласка, падавайся праз год на грамадзянства, але на экзамен запішешся ў 2048 годзе, найбліжэйшы тэрмін. Ось. Калі гэта будзе добра зарганізавана, калі можна будзе некалькі раз на год, напрыклад, здаць такі экзамен, то калі ласка, хай ён будзе. Ось. Я думаю, што не такая ўжо вялікая гэта праблема, да такіх экзаменаў можна з лёгкасцю падрыхтавацца. Што яшчэ пазначу? Вось, наш сённяшні выпуск пра вось тое, што робіць права і справядлівасць, і мінулы наш выпуск таксама быў прысвечаны ў асноўным праву і справядлівасці і таму, куды звярнула гэтая партыя. І як нядаўна сказаў адзін з сенатараў права і справядлівасці, які быў выкінуты з партыі, яна пераўтварылася з кансерватыўнай партыі кансерватыўных інтэлектуалістаў у партыю нацыяналістычную. Пры гэтым нацыяналістычна папулістычна. Гэта дарога, на мой погляд, у нікуды. Вось. І марыць пра тое, каб па выніках наступных выбараў з першай цифры была 3, вось, яны ўжо не могуць. Вось. Добра, калі будзе 2. На такой пазітыўнай ноце, незразумела для каго, гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Падтрымлівайце нас, падтрымлівайце сябе, людзей навокал, незалежна ад паходжання. Да сустрэчы. Беларус, беларусу, беларус. І паляку таксама беларус. І паляк. Будьце кім захочаце. Будьце людзьмі, перадусім. Love and peace.